Прывітанкі і здароўкі, сябрукі, сяброўкі. У нас сёння раніца, але мы не спім, бо хто дбае, той і мае. А маем мы сёння цудоўную госцю, лінгвістку, багемістку, перакладчыцу і актывістку Крысціну Шаянок. Прывітанне, Крысціна. Крысціна, вы лінгвістка і перакладчыца, але я чуў, што вы шмат часу праводзіце ў судзе і ў паліцыі. Дык якія шляхі дарожкі прывялі вас у такія месцы? Так, это правда. У Чэшскай Рэспубліцы існуе інстытут судовага перакладу і, адпаведна, рэестр судовых перакладчыкаў, перакладчыц. Это вынесена ў асобную прафесію, і я з'яўляюся адной з іх. Я не адзіная беларуска, хто вырашыў пайсці гэтым шляхам прафесійным у Чэхіі. Ёсць іншыя калегі, і мы часам вяртаемся да думкі, што на будучыню варта было б падумаць аб стварэнні нейкай такой спецыялізаванай асацыяцыі судовых перакладчыкаў, перакладчыц, якія спецыялізуюцца па беларускай мове, працуюць з беларускай мовай і паступова аб'ядноўвацца таксама з калегамі з іншых краінаў. Я ведаю, што такія людзі ёсць і тут у Польшчы, у Італіі. Бо на будучыню нам варта думаць пра ўтварэнне аналагічнага інстытуту ў Беларусі. На сёння ў Беларусі як такой прафесіі няма. У нас у Беларусі функцыянуе гэтак, што чалавек перакладае нейкі дакумент перакладчыка, а пазней проста завярае, так, пацвярджае подпіс у натарыуса. Як бы у Беларусі працэдура, яна цалкам адрозная, бо судовыя перакладчыкі, перакладчыцы, яны не самастойныя, і яны не несуць тую адказнасць за змест сваёй працы у параўнанні з той жа Чэхіяй. Бо яны не засвядчаюць у той ступені зробленыя пераклады, у якой засвядчаем мы іх у Польшчы, Чэхіі, іншых краінах. У Чэхіі у кожнага судовага перакладчыка, перакладчыцы ёсць свая перчатка гербавая і адпаведны тэкст засведчання, дзе мы прапісваем, згодна з якім законам мы былі прызначаныя і што мы несем адказнасць за якасць гэтага пераклада. У Беларусі перакладчык ставіць подпіс, і потым натарыус сведчыць толькі тое, што гэта подпіс знаёмага ці знаёмая яму перакладчыца. І пры гэтым не кожны натарыус валодае мовай арыгіналу альбо мовай перакладу, каб спраўдзіць якасць гэтага перакладу, ўсё добра там напісана, паўнату і гэтак далей. Так, таму у пэўны момант Чэшская Рэспубліка, напрыклад, вырашыла, што яна не будзе прымаць пераклады натарыяльныя, зробленыя ў іншых краінах, калі гаворка ідзе пра дакументы аб адукацыі. І ў Чэхіі ёсць прапісанае патрабаванне, што такі пераклад павінен быць абавязкова зроблены на тэрыторыі Чэшскай Рэспублікі адным з перакладчыкаў, перакладчыц, унесеных у адпаведны рэестр. А як гэта выглядае на практыцы? Вас выклікаюць у суд, то бок у кожную пару дня, нават уночы могуць падняць з ложка і выклікаць у суд, так? На жаль, так. Вось мы зараз... А былі такія выпадкі, што аж уночы да вас звярталіся? Так, і ноччу. І вы не маеце права адмовіць, ці як? Згодна з заканадаўствам ёсць некалькі прычынаў, з якіх чалавек можа адмовіць... Па хваробе, напрыклад? Напрыклад, альбо калі гэта пятніца вечар і нехта сабе дазволіў келіх віна і ўжо не можа якасна перакладаць. Пра гэта таксама можна згадаць. Але бываюць сітуацыі вельмі крытычныя, калі справа не можа пачакаць да раніцы. Бо калі чалавека арыштавалі праз пэўную колькасць гадзінаў, яны абавязаныя яго дапытаць, і праз пэўную колькасць гадзінаў павінен адбыцца суд наконт таго, ці пакідаць ці не пакідаць пад вартай. А як гэта выглядае? Калі вы знаходзіцеся ў судзе, то сядзіце пры суддзі, ці дзе, ці... Часам мы сядзім і чакаем разам з публікай, якая на адкрытае пасяджэнне можа ў Чэхіі прыходзіць заўжды ў адрозненне ад Беларусі, бо там у гэтым плане ўсё працуе згодна з законам. Часам ад пачатку працэсу я сяджу побач з тым чалавекам, каго ці для каго буду перакладаць. Тут усё залежыць, па-першае, ад, напэўна, фазы працэсу, ад удзельнікаў, таму што часам чалавек разумее чэшскую, але не гаворыць.
І тады моя задача перакладаць толькі, напрыклад, тыя сведчанні, якія ён дае для судовай калегіі. Так. Таму тут залежыць, але ёсць такое непісанае правіла, што калі, напрыклад, адбываюцца допыты ў СІЗА ці ў паліцыі, мы, канешне, сидзім побач з тым чалавекам, які сведчыць, але на адлегласці выцягнутай рукі. Усялякі выпадак. Вы перакладаеце з расейскай і беларускай і на гэтыя мовы, так? На дзве мовы. Даводзілася вось з беларускай перакладаць і на беларускую. Хто гэта ўвогуле, каму гэта патрэбна ў Чэхіі? Хто замаўляе як бы такія паслугі? Даводзілася. І я скажу, напэўна, тут пра такі пэўны пазітыўны тренд. Пасля 2020 года ўсё часцей афіцыйныя улады чэшскія, калі працуюць з праўнай дапамогай і накіроўваюць нейкія дакументы ў Беларусь, усё часцей замаўляюць пераклад менавіта з чэшскай на беларускую мову. Такім чынам яны імкнуцца падтрымаць у тым ліку мову нацыянальнай меншасці, бо Беларусь і беларускі чэхі з 2013 года маюць гэты статус нацыянальнай меншасці. І таксама аналагічны тренд я назіраю у межах беларускай супольнасці, беларускай дыяспары, прычым не толькі ў Празе, бо звяртаюцца часам людзі з іншых гарадоў, мястэчкаў. Яны нават калі самі ў штодзённым жыцці часцей гавораць па-чэшску і па-руску, імкнуцца замаўляць пераклад афіцыйных дакументаў на беларускую. Гэта такая своеасаблівая пазіцыя, бо якую трэба вітаць. У нашых рэаліях беларускіх мова гэта зброя. У нас не так шмат ёсць магчымасцей адмяжавацца ад сістэмы, бо мы ўсё яшчэ ходзім з гэтымі сінімі пашпартамі, якія асацыююцца з нелегітымнай уладай. Але мова гэта менавіта тое, дзе мы можам правесці вось гэтую мяжу і сказаць, з імі я не маю нічога супольнага, я беларус. А гэта антыбеларуская ўлада. Крысціна, я бачу, што вы палаеце любоўю да сваёй прафесіі, вы можаце пра яе расказваць вельмі многа. Я бачу сапраўды, што вам вельмі гэта падабаецца, і вы гэтым жывяце. А вось мяне цікавіць, можа, я задам пытанне цяпер крышачку з асабістай такой ужо асабістага пункту погляда. Як у вашым жыцці з'явілася беларуская мова? Чаму яна стала для вас важнай і чаму вы яе гэтак любіце і пашыраеце, папулярызуеце? Яна з'явілася не адразу, паступова, і у мяне было некалькі спробаў цалкам перайсці ў такой штодзённай камунікацыі на беларускую. Першая спроба адбылася, калі я вучылася ў ліцэі БДУ, і там для гэтага былі на той момант вельмі спрыяльныя ўмовы, што тычыцца выкладчыцкага складу, што тычыцца людзей, аднагрупнікаў, аднагрупніц і самога ладу жыцця ліцэя тады. Цяпер, канешне, сітуацыя сумная пасля 2020 года. І гэта была такая, напэўна, першая свядомая спроба цалкам перайсці на беларускую мову. А што вас падштурхнула да гэтага? Калі шчыра, наведванне літаратурнага мерапрыемства, дзе Улас Арлоў чытаў эсэ «Незалежнасць». Прывітанне, спадару Арлову. Але таксама так склалася, што нягледзячы на тое, што фармальна я ў ліцэі БДУ была часткай рускай філалогіі, я патрапіла на алімпіяду па беларускай мове і ўзяла дыплом на рэспубліканскім узроўні. І, напэўна, гэта дадало упэўненасці, што, уласна, нягледзячы на тое, што гэта мова, на якой са мной не гаварылі ў дзяцінстве, якую я чула, безумоўна, па радыё, там, тэлебачанні, чытала кніжкі, але яна, скажем так, не была ўвесь час вакол мяне. Тым не менш, можна зрабіць гэты такі свядомы крок і перайсці, і патрапіць нават на мовную алімпіяду. Другая такая хваля ўжо адбылася ў Чэхіі, і гэта, я думаю, это вельмі такі тренд, ці вельмі тыповая з'ява. Тычыцца не толькі Чэхіі, калі беларусы, беларускі апыняюцца за мяжой,
і трапляюць у беларускі асяродак, яны адчуваюць пэўную свабоду гаварыць па-беларуску. І многія пераходзяць менавіта за мяжой, хаця перад тым у Беларусі гаварылі пераважна па-руску. Вельмі таксама спрыяе моўнаму развароту тое, калі чалавек ведае свой род. Нягледзячы на тое, што большасць, на жаль, беларусаў у сучаснасці расце ў рускамоўных сем'ях, мы можем даследаваць свой радавод і даведацца проста такія рэчы, которые мы ніколі не уяўлялі, што хтосьці з тваіх продкаў належаў там да такой ці такой шляхты, што насамрэч ты ўсё жыццё думаў, што вы паходзіце там з праваслаўнай сям'і, а потым ты знаходзіш дакументы і пра уніяцтва, і пра каталіцызм, і абсалютна ўжо шырэй успрымаеш вось гэта. І тое самае тычыцца і мовы. Мы ў сямейным архіве знайшлі пару фотаздымкаў аднаго з маіх продкаў па лініі шпілеўскіх, і з адваротнага боку быў подпіс зроблены ягонай рукой. Гэта была такая мяшанка беларуска-руска, але я проста пабачыла вось гэтая уні складова. Гэта неверагодная крыніца натхнення. Продкі гаварылі на гэтай мове. Я хачу працягваць гэтую традыцыю. Вось. Ой, гэта вельмі цудоўная такая цёплая гісторыя. А адкуль у вас цікавасць і увогуле у жыцці з'явілася чэшская мова? Навука, якая вывучае чэшскую мову, называецца багемістыка. Так? Мову і літаратуру. Мову і літаратуру. Багемія – гэта старая сярэднявечная назва Чэхіі, так? Уласна, калі гаварыць пра такі падзел на рэгіёны сучаснай тэрыторыі Чэхіі, то мы вылучаем Маравію, гэта паўднёвая частка, Сілезію, што бліжэй да Польшчы, і Багемію, цэнтральную Чэхію. Это такое сэрца Чэхіі, Сэрца Чэхіі, так. Тое, што, калі так можна умоўна, то, што вакол Прагі. І я жыву ў Празе, таму вось вы з Багеміі менавіта. В нейкім сэнсе. Як я апынулася на багемістыцы у Беларусі? Калі шчыра, я хацела ісці шляхам хутчэй права, міжнародных адносін і разважала пра магчымасць вучыцца на факультэце міжнародных адносін. Але я ўжо згадала, што ў мяне быў вось гэты дыплом з алімпіядай па беларускай мове, і стала вядома, што можна патрапіць на філалагічны факультэт без уступных іспытаў. Быў там шэраг спецыяльнасцей, куды, і сярод іх была багемістыка. І я для сябе так, пераскладала, скажем так, прыярытэты і вырашыла, што я пайду вось гэтым шляхам, які можа быць не такі папулярны, не такі добра там вытаптаны. Але цікавы. Крысціна, а пару цікавінак з чэшскай мовы. Праўда гэта, што па-чэшску чэрствы гэта свежы, так? Так. То бок чэрствы хлеб, калі ляжыць дзесьці ў краме, то гэта свежы. Яго можна купляць. Такіх словаў вельмі багата, і нават існуе слоўнік чэшска-беларускі, беларуска-чэшскі з такой вось падборкай. Калі вось згадаць нейкую такую маю педагагічную практыку, калі я выкладала чэшскую мову як замежную, мы часам ад гэтага адштурхоўваліся. Дзеля таго, каб пазбегнуць гэтых памылак, мы пачыналі менавіта з тых словаў, якія маюць іншыя значэнні альбо цалкам супрацьлеглыя значэнні ў чэшскай мове, як, напрыклад, слова «ужасны», цудоўны. Ужасны. Так. Гэта цудоўны. Я, як чалавек з прозвішчам Шукіловіч, хацеў запытацца, што значыць слоў «шукаць» у чэшскай мове. Мне казалі, што это нешта нядобрае. Па-чэшку «шукаць» будзе «гледат». Гледат. А гэтае слово азначае полавае жыццё. Это Шукіловіч добрае прозвішча для Чэхіі? Весёлую рэакцыю можа выклікаць. То як вы раіце ехаць рабіць кар'еру ў Чэхію ці паўстрымацца? Крысціна, дзякуй за ужасную у чэшскім значэнні размову. І да новых сустрэчаў. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Поспеху вам і натхнення ў працы.